Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння я трымаю ў руках цудоўную кнігу Аллы Кажэра «Казкі». Выдадзеная яна ў Мінску выдавецтвам «Каўчэг» у 2017 годзе. Малюнкі да казак зроблены выхаванцамі Эўрка пад кіраўніцтвам педагога Лябецкай Лідзіі Васільеўны. Шчыра дзякую сына Аллы Кажэра Аляксандра за дараванне кніг казак і зборнікаў вершаў сваёй маці для працы з дзецьмі. І сёння мы з вами пазнаёмімся з казкай пра верабейку Верчыка. Вы бачыце малюнак Гаель Марыі, 10 год. Верабейкі кожнай раніцы збіраліся на школьным двары. Усе яны дружна чырыкалі, нібы распявалі сябрам-школьнікам пра сваё жыццё. Гук быў адзіны – чык-чырык. І толькі адзін верабейка прамаўляў «Верч-верч». Сябры празвалі яго Верчыкам. Да таго ж ён быў вельмі даверлівы, усяму верыў, таму верабейкі часта жартавалі з яго. Вось і сёння неба было чыстае, свяцілася сонейка, а Верчыку казалі, што хутка будзе навальніца. Ён паверыў і рашыў схавацца пад страхой. Але раптам пацямнела, неба пакрылася хмарамі, пайшоў вельмі моцны дождж. Малюнак Лянчонка Мацвея. Верчык сядзеў у сваім сховішчы, застаўся сухім, а астатнія вераб'і вымаклі так, што без смеху на іх нельга было глядзець. Верчык таксама верыў у тое, што добрыя паводзіны і добрыя ўчынкі толькі яму на карысць. Кожную раніцу ён пазіраў, як бабуля на двары каля хаты корміць куранятак. Яна рассыпае для іх то варанае яйка, то зярняткі. Верчык ніколі не кідаўся, каб нешта ўхапіць сабе. І з цягам часу бабуля заўважыла цікавую птушачку, і калі куранятак заганяла ў куратнік, то сыпала зярнятак і для Верчыка. Верчык заўсёды знаходзіў сабе добрую справу. Ён бачыў на лузе птушыныя гняздзечкі з яйкамі і, калі птушачка маці адляталі здабываць корм, Верчык пільнаваў гняздзечкі, каб ніхто не пабурыў іх, а потым даглядаў птушанятак і вучыў іх лётаць. Аднойчы ён убачыў на беразе ракі параненую ластаўку. Яна не магла ляцець, бо ў яе было хворае крыльца. Малюнак Ермаковіч Ганны, 12 год. «Што з табой здарылася?» – спытаў Верчык. «Па мне з рагаткі стрэльнуў адзін хуліган на беразе ракі». Верчык падышоў бліжэй, аглядзеў рану, прыклаў свежую травінку, замацаваў клейкім лісточкам. Стаў наведваць птушачку кожны дзень, прыносіў ёй зярняткі, паіў свежай вадзіцай. Калі ластавачка паправілася, пачалі разам лётаць, любаваліся прыродай, лугі і ўзлескі шчодра зелянелі. Вакол было столькі прыгажосці, што яны больш не ўспаміналі пра тых злоснікаў, хуліганаў, што стралялі па птушках.
сяброўства верчыка з ластавачкай стала ўсім вядома. А верчык яшчэ больш паверыў у дабрыню і спагаду. Прыйшла восень, а за ёй зіма. Цяжка стала птушачкам у лютыя маразы. І верчык знайшоў выйсце. Трэба спяваць разам. Песня заўсёды ўсім падабаецца, абуджае добрыя пачуцці. Якія з нас спевакі, мы ж не салоўкі, не пагадзіліся верабейкі. Але лютаўскім ранкам верчык усіх пазваў на куст старога бэзу. Дружна заспяваем, і дзеці вынесуць вам зярнятак. Ніхто не паверыў, акрамя верчыка. Гэта быў незвычайны вераб'іны хор. Птушачкі абляпілі голы куст бэзу і здаваліся воддаль яго лісточкамі. Усе, хто ішоў міма, дзівіліся такой незвычайнай з'яве. А са школы, што побач, вярталіся дзеці. Глядзіце, верабейкі спяваюць, ды так цудоўна! Пэўна, змерзлі, галодныя. Бяжым хутчэй дадому, вынесем ім зярнятак. Праз некалькі хвілін верабейкі дружна дзяўблі смачныя зярняткі і дзякавалі верчыку, які зноў паверыў у цуд і дабрыню. Ці чуеце, яны ж песні да нас звяртаюцца. Не праходзьце міма, кіньце зерня трохі, у дзятвы дваравой просяць дапамогі. Каб не было холадна верабейкам, дзеці зрабілі ў школе для іх невялічкую хатку і на ганачак кожны дзень сыпалі зярняткі. Клалі кавалачкі рознай ежы. Так і пражылі халодную зіму з маразамі. Пасля любой непагадзі зноў прыходзіць вясна. Яшчэ з восені верчык узяў з поля каласок з пшанічнымі зярняткамі. Ён вырашыў пасадзіць зярняткі, каб быў свой ураджай. Ён кожны дзень назіраў за сваімі пасевамі, паліваў, у спякоту аберагаў ад пякучага сонца. Столькі працы ўклаў, каб вырасла ў яго пшанічка з залатымі зярняткамі. Усе здзівіліся, а верчык адказваў. Гэта ўсё ад стараннай працы. Праца таксама, як і дабрыня, робіць цуды. Раздаў верчык усім па залатым зярнятку, каб на наступны год закаласілася ў полі залатая пшаніца. Верчык па-ранейшаму верыць усяму добраму. І птушачкі яшчэ больш яго палюбілі і самі сталі лепшымі. Малюнак Гарыцкай Соф'і, 12 год. Вось і закончылі мы чытаць казку Аллы Кажэра пра верабейку верчыка. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу.